Эксцелленция, ksiądz biskup, Олег, дорогие святары, браты і сёстры у Христе Пану, і ўсе госці, якія прыбылі на гэтую цудоўную урачыстасць у гонар Маці Божай з гары Кармель, ці Маці Божай шкаплернай. Такая прыгожая дата, 30 гадоў, калі гэта парафія пад асаблівай апекай Маці Божай шкаплернай трывае надалей. Як жа гісторыя працягваецца і паўтараецца на працягу столькіх стагоддзяў. І вось на пераломе 12-13 стагоддзя у Святой Землі, у Палестыне, на гары Кармель сабраліся першыя людзі, якія прагнулі жыць і наследаваць прарока Іллю. Яны на гэтай гары асобна ад людзей уводдалі пабудавалі невялікія пячоры па крузе гэтай зямлі, там, дзе яны вакруг гэтай гары, там, дзе яны пачалі жыць пустэльніча, у сярэдзіне стаяла Маці Божая, і яны наследавалі праз глыбокую малітву і адданасць Пану Богу, наследавалі праз таксама такое аскетычнае, суровае жыццё, наследавалі прарока Іллю. І пачалося ганенне праз мусульманаў, ганенне хрысціянаў са святой зямлі. Браты, пустэльнікі, якім далі назву кармеліты босыя, уцякаюць у Еўропу. У Англіі, калі перажываў наш ордэн вялікую такую сухасць, непаразуменне, яны не маглі знайсціся ў Еўропе. Хацеў гэты ордэн распасціся, хацелі яго скасаваць, пазней розныя хваробы, але маладому чалавеку, якога звалі Сымон Сток, у 1251 годзе, вельмі важная дата для кожнага з нас, у ноч з 15 на 16 ліпеня аб'явілася Маці Божая і указала на шкаплер, які ўжо кармеліты ў той час насілі. Але шкаплер гэты не меў ніякай вартасці у сэнсе святасці. Гэта быў як фартух, які просто аберагаў сам хабіт ад забруджанасці. І Маці Божая указвае на гэтую шату і кажа: гэта мой асаблівы знак. Кожны, хто будзе насіць у ордэне і шанаваць мяне і пабожна насіць гэтую святую шату святого шкаплера, атрымае жыццё вечнае, не спазнае агню пякельнага. І так сярод ордэну кармелітаў босых пачаў распаўсюджвацца святы шкаплер. Пазней, з цягам часу, праз булу суботнюю папы Пія XII пачаўся распаўсюджвацца святы шкаплер сярод вернікаў, сярод свецкіх людзей. І гэтая була кажа і змяшчае ў сабе тое, што абяцала Марыя генералу закону Сымону Стоку, што той, хто будзе мяне шанаваць, той, хто будзе наследаваць мяне і пабожна насіць святы шкаплер, той не спазнае агню пякельнага. І ў першую суботу пасля смерці я прывяду гэтага чалавека ў рай. Якую ж вялікую нам дала абятніцу Маці Божая, і той,
хто носіць святы шкаплер пабожна і наследуе Марыю, не спазнае агню пякельнага. Дарагія, многія у святы шкаплер укладаюць нейкую магічную сілу. Так часта людзі простыя звяртаюцца да нас, айцоў ці да святароў, і кажуць: «Ойчынька, апраніце мяне ў шкаплер, можа я не буду хварэць, можа мой мужык перастане надужываць алкаголю, можа у сям'і скончыцца гэтае пякельнае жыццё, можа мае дзеткі будуць здаровыя, калі я апрану святы шкаплер». І укладаюць у шкаплер магічную сілу, і пасля таго, як апрануць шкаплер, могуць вельмі моцна разачаравацца, таму што шкаплер сам у сабе не мае такой моцы. Шкаплер, апрануўшы, а не наследуючы цноты Марыі, ён не збавіць чалавека. Шкаплер мае вялікую моц, калі мы, апрануўшыся у ласку Маці Божай, хочам з усіх сілаў наследаваць яе прыклад жыцця. Каб наследаваць нам Марыю, трэба ведаць яе. І нас Марыя, Маці Божая, захапляе такімі простымі рэчамі, як такая простая, прыгожая маладая дзяўчына была абраная Панам Богам, каб стаць маці Бога, каб стаць маці збаўцы. Яна, якая не разумела цалкам Божай волі, яна, адкрытая на Божую волю, на Божую ласку, прымае тое, што Бог ёй падрыхтаваў. Вось я, слуга Пана, кажа Марыя, няхай станецца паводле твайго слова. Гэтая адкрытасць на ласку Пана Бога, Марыя вучыць нас быць адкрытымі на дзеянне і ласку Пана Бога ў нашым штодзённым простым чалавечым жыцці. Таксама гэтая прастата Марыі, давер, пакора, гэтае стаянне ў праўдзе перад Богам, яна дапамагае нам таксама дайсці да збаўлення. Мы з вамі простыя людзі, мы з вамі не маем гэтай невядома якой доктарскай тэалагічнай адукацыі, але мы з вамі маем жывую веру. Нам не трэба доказы, што Марыя спадарожнічае нам. Нам не трэба ніякія невядома доказы навуковыя, што Марыя апякуецца намі. Паглядзіце праз пераслед і ганенне таксама на нашых землях хрысціянства мы трываем надалей, нягледзячы на ўсё тое, што мы перажываем, мы з вялікай надзеяй, глыбокай верай глядзім у будучыню. І дзякуючы толькі вашай веры, веры продкаў, існуе гэтая парафія, існуе гэтая прыгожая капліца і існуе вера на гэтай ёдаўскай зямлі. Марыя дае нам асаблівыя ласкі. І не трэба нам вялікіх доказаў і навуковых нейкіх пацверджанняў, бо мы самі можам сказаць, што я адчуваю блізасць Марыі. Апрануўшы святы шкаплер, Марыя бярэ мяне за руку і вядзе па шляхах да збаўлення. Нелёгка ёй было таксама пры зачацці прыняць ласку і дзеянне Духа Святога, пры нараджэнні збаўцы, потым выхаваць Езуса Хрыста, потым стаянне пад крыжам свайго сына, не разумеючы яго балеснай мукі, смерці, не разумеючы, за што яго укрыжоўваюць, але яна з вялікай пакорай прымае ўсё, што Бог падрыхтаваў у яе жыцці. І наследуючы Марыю, мы таксама наражоныя на розныя цяжкасці нашага сучаснага жыцця, але Марыя дае нам усе магчымыя сродкі, каб дайсці да збаўлення. Яна вучыць нас быць адкрытымі на Божую ласку.
што значыць пабожна насіць шкаплер. Марыя хоча і заахвочвае кожнага з нас, каб мы жылі у асвячальнай Божай ласцы, каб мы сабе не дазволілі трываць у граху, каб мы рэгулярна спавядаліся і каб у нашым сэрцы, так як і ў Марыі сэрцы, заўсёды была Божая ласка, каб мы ніколі не забівалі Божую ласку ў сваім штодзённым жыцці, каб мы ніколі не адыходзілі ад Пана Бога. Марыя хоча, каб мы трывалі у Яго любові і супакоі, у супакоі Езуса Хрыста, яе Сына, і яна дапамагае нам з надзеяй глядзець насуперак надзеі, калі мы нават не разумеем гэтых цяжкіх момантаў нашага жыцця. Так часта просты чалавек, і, напэўна, кожны з вас кажа: «Божа, а за што мне гэта? Што я зрабіў? За што ты мяне так пакараў? За што ты мне даеш такі крыж выпрабавання?» Наракаць можна, але ніколі не адыходзіць ад Бога. Бо мы простыя людзі, мы не заўсёды разумеем цяпер і тут, у гэтую хвіліну Божую волю, але ніколі не адыходзіць ад Пана Бога і казаць: «Божа, няхай станецца твая воля. Па-чалавечы я нічога не магу зрабіць. Я не ведаю, як выйсці з той ці іншай сітуацыі. Дапамажы мне. Я не ведаю, як прабачыць майму мужу, жонцы. Я не ведаю, як адпусціць гэтыя крыўды, дараваць сваім родным, блізкім. Божа, я па-чалавечы не даю рады. Але столькі разоў, Божа, колькі ты мне прабачаеш у сакраменце споведзі, і я буду старацца і вучыць прабачаць сваім блізкім. Божа, навучы мяне любіць другога чалавека, навучы мяне прабачаць». І заклікаючы Марыю, носячы яе збавенны знак, мы можам таксама жыць у гэтай вялікай надзеі. Калісьці аднойчы чалавек неверуючы, але маральна добры, правільны чалавек, атэіст, мой знаёмы, казаў: «Як добра вам, веруючым людзям. Вы, калі нават перажываеце нейкую цяжкасць жыццёвую, вы глядзіце з нейкай надзеяй. Вы бачыце гэтае святло, а я не веру ў Бога, не веру ў ягоныя ласкі, толькі веру ў свае сілы, тое, што сам магу здабыць, за мяне ніхто нічога не зробіць. Я, калі перажываю праблему, цяжкасці, крызісы, я бачу толькі цемнату, безнадзейнасць. Але вам, хрысціянам, добра. Вам, веруючым людзям, добра, бо вы інакш падыходзіце да ўсіх праблемаў і цяжкасцяў свайго жыцця. І гэта прыклад для кожнага з нас, што, наследуючы Марыю, мы можам бачыць гэтае святло, што будзе лепей, чым цяпер. Будзе лепей, таму што я глыбока і горача малюся аб навяртанні для сваёй сям'і, для мужа, для жонкі. Я трываю ў гэтай малітве так, як Марыя. Яна праз гэтыя асаблівыя знакі і цноты свайго жыцця таксама дае нам сваю асаблівую апеку. І вельмі важна памятаць: той, хто пабожна, як Марыя казала генералу Сымону Стоку, будзе насіць святы шкаплер маёй асаблівай апекі і прысутнасці і наследаваць мае цноты, не спазнае агню пякельнага, і ў першую суботу пасля смерці я прывяду яго ў рай. Такі важны для кожнага з нас знак. Мы сёння чулі, што ксёндз біскуп Олег таксама вельмі моцна шануе Маці Божую шкаплерную, носячы святы шкаплер на сваіх грудзях праз медалік і наследуе яе цноты. Мы добра ведаем пра сведчанне таксама святога ўжо Яна Паўла II, які у дзяцінстве апрануўся ў святы шкаплер, і святы шкаплер уратаваў яго жыццё тады, калі быў на яго замах,
І он таксама аддае асаблівую пашану Маці Божай, аддаваў, і гэты доказ простай, глыбокага наследавання Марыі, ён дае нам прыклад, як дайсці да збаўлення. Святы Ян Павел II казаў вельмі простыя словы: «Шкаплер насі, на ружанцы прасі, і будзеш збаўлены». Шкаплер насі і наследуй цноты Марыі, на ружанцы прасі, і будзеш збаўлены. Няхай Марыя, каралева з гары Кармель, каралева святого Шкаплера, ніколі нас не пакідае, а мы, наследуючы яе жыццё, яе прастату, пакору, давер да Пана Бога, таксама разам з ёй, становячыся яе асаблівымі дзецьмі праз знак святого Шкаплера, атрымаем збаўленне. Не трактуйце святы Шкаплер як нейкі магічны амулет, а наследуйце Марыю і пабожна насіце Шкаплер. Сёння пасля святой імшы, пасля урачыстасці, будзе магчымасць прыняць святы Шкаплер, апрануцца ў святы Шкаплер Марыі і таксама жыць пабожна, наследуючы яе жыццё, і праз гэта атрымаць жыццё вечнае. Няхай Марыя дапамагае нам жыць у святасці, у прастаце і цалкавітым даверы Пану Богу і яго волі. Амén.